Без суда. На ўваходзе Малку хуткім позіркам абвёў залу. Наведвальнікаў было не вельмі шмат, але памяшканне абставілі грувасткай мэбляй і мноствам вялікіх вазонаў з буйнымі раслінамі. А таму і пустуючым яно таксама не выглядала. Самотны стары разваліўся на жоўтай канапе і павольна пацягваў аперытыў. Маладая пара заклапочана паглынала абед за шырокім сталом, куды можна было пасадзіць яшчэ чалавек 5. Непадалёк ад стойкі сядзела група жанчын у вытанчаных уборах, якія гралі ў карты. А ў самым канцы залы хіба сядзеў мужчына, якога хавала лісце монстэры. Імаверна, гэта быў менавіта той, каго шукаў Малку. Прынамсі, тут ён быў адзіным, хто сядзеў у чырвоным капелюшы. Малку накіраваўся ў канец залы, але павольным крокам, каб яшчэ раз усё агледзець па дарозе. Нарэшце ён абмінуў гаршчок з вялізнай манстэрай і дабраўся да століка мужчыны. На ім стаяла толькі шклянка і амаль спустошаны графін ліманаду. Малку яшчэ не паспеў падабраць словы, як незнаёмы падняў на яго вочы, ды прыйшлося пачынаць размову хоць з чагосьці. «Вітаю». «Здароў». «Гэта ж вы?» «Я. А ты? Гэта ты? Каго шукаеш?» «Думаю, што вас. Мне па справе». Малку агледзеўся. Ці не падслухоўвае яго хто? «Па юрыдычнай справе, так бы мовіць, па судовай справе». «Ды сядай ты. Тлумач падрабязна ўсё, каб з цябе па кроплі не выцягваць». «Але ж да вас? Правільна?» На твар суразмоўцы накаціла раздражненне, і Малку паспяшаўся сесці. «Добра, добра, зразумеў». Не зусім было ясна, з чаго варта пачаць, і ён паспрабаваў падабраць найболей ясную і карэктную фармулёўку. Але мужчына зноў пачаў прыспешваць Малку. «Ну, ты ўжо нешта паспеў нарабіць ці толькі плануеш? Што менавіта? Калі? Пры якіх абставінах? Давай смялей. Мы ж не на спатканні». «Я па рэкамендацыі. Як мне вядома, вы і будучы суддзя маглі б паспрыяць у далікатнай справе», настойліва працягваў марудзіць Малку. «Пакуль я нічога не рабіў, ды акурат у бліжэйшы час планаваў некалькі пабудоў на суседняй зямлі. Яна мне не належыць, але і нікім не занятая». «Так, значыць, хочаш захапіць зямлю, каб потым яе за табой прызналі без наступстваў, так?» «Агулам так, але там шмат нюансаў». «Гэта вядома. Давай па сутнасці цяпер. Дзе зямля менавіта знаходзіцца, пра якія памеры ўчастка ідзе гаворка, колькі незаконных пабудоў плануецца, у якія тэрміны, іншыя асаблівасці і адметнасці, калі маюць значэнне для справы. Толькі ўсё як ёсць выкладвай. Інакш не гарантую, калі будзеш віхляць». Калі нарэшце Малку апісаў усе падрабязнасці справы, мужчына напісаў на паперцы лічбу і паказаў яму, пасля чаго спрытным рухам разарваў лісток на дробныя часткі і абыякава паведаміў: «За дапамогу з такой справай атрымаецца такая падзяка». Лічба, якую напісаў незнаёмец, прымусіла Малку вагацца, ці патрэбна яму такая дапамога, бо раней ён і не планаваў пашыраць свой участак. Недзе месяц таму ў горад прыехаў суддзя. Апошнім часам іх месца хутка павялічвалася, развівалася, і ўлады прынялі рашэнне, што трэба стварыць тут свой мясцовы суд. Пакуль вырашаліся пытанні з будынкам і служачымі, суддзя пасяліўся ў гасцініцы, а непадалёк хадзіў у рэстарацыю, дзе працаваў з паперамі, каб увайсці ў сутнасць спраў, зусім разабрацца,
пазнаёміцца яшчэ да таго, як усё будзе падрыхтавана і ён афіцыйна заступіць на пасаду. У рэстарацыі ён звычайна праводзіў увесь дзень у асобным закутку, які ад агульнай залы аддзялялі шторы, каб ніхто і нішто не замінала. Акрамя асабістага памочніка і афіцыянта, староннія да яго не дапушчаліся. Суддзя меў сярэдні рост і сярэдні ўзрост, грубыя і рэзкія рысы твару, ды дарагі вытанчаны гарнітур. Яго ж памочнік з'яўляўся поўнай супрацьлегласцю, быццам яго адмыслова так падабралі, нізкарослы і шырокі, проста, хоць і ахайна апрануты, з невялікім, але вельмі прыкметным шрамам на падбародку. Ён заўсёды сядзеў асобна і гэтаксама на адным і тым жа месцы, у канцы залы, каб прымаць тых, хто хацеў уладзіць справу. Што гэта былі за справы? Іх спектр дастаткова шырокі, ва ўсіх розныя. Паспрыяць атрыманню спадчыны нядаўна памерлага сваяка, давесці да закрыцця лаўку канкурэнта, апраўдаць па справе пра махлярства або крадзеж, легалізаваць самавольна захоплены ўчастак зямлі або вады, правесці развод без удзелу ў справе жонкі, адмяніць забарону на продаж алкаголю ў начны час у спецыяльна адведзеных месцах. Адны імкнуліся пазбегнуць пакарання за зробленае, іншыя спадзяваліся падстрахавацца і вырашыць справу загадзя, яшчэ да здзяйснення злачынства. Або ж схіліць зыход таго ці іншага пытання на ўласную карысць. Бо суддзя быў гатовы пайсці насустрач толькі да афіцыйнага ўступлення на пасаду. Гэта значыць, без істотных рызыкаў прыняць хабар загадзя, каб выканаць абавязацельствы па ім пазней, ужо на пасадзе суддзі горада. Бо ў такім разе ён фармальна нібы як і не лічыцца хабарам. Прынамсі, давесці гэта будзе ўжо нашмат складаней. Зразумела, што да падобнага садзейнічання будучага суддзі горада не прамінуў звярнуцца ледзь не кожны дасведчаны злачынец, ашуканец і круцель, які меў дастатковыя на тое сродкі. А улічваючы, што часу заставалася не так шмат, 1 ці 2 месяцы, памочніку суддзі практычна не было калі лайдачыць. У рэстарацыі за яго столікам наведвальнікі мяняліся адзін за адным з самай раніцы да позняга вечара. За былым катаржнікам тут ішоў паважаны камерсант, а за ўладальніцай бардэля магла ісці цешча нявернага мужа. Аднак варта ўсё ж абмовіцца, што суддзя з'яўляўся чалавекам прынцыповым да некаторай мяжы. А таму гаворка не ішла пра зусім ужо цяжкія злачынствы, аблегчыць якія мог хіба што духоўнік. Былі тут і тыя, хто не планаваў парушаць закон, пакуль не з'явілася такая добрая магчымасць пазбегнуць адказнасці. Сярод такіх аказаўся і Малку, якога навёў на думку скарыстацца магчымасцю яго стрыечны брат. Натура авантурная, са слабасцю да рознага кшталту махінацый і мухляжу. Нягледзячы на тое, што сам Малку з'яўляўся чалавекам абачлівым і схільным да празмерных сумневаў, цяпер ён зрэшты ўсё ж вырашыў, што калі не цяпер, то пазней патрэба ў пашырэнні ўчастка абавязкова з'явіцца, але гэта запатрабуе ўжо нашмат большых выдаткаў, а таму варта пагодзіцца на прапанову памочніка. А хоць трохі меншай падзяка можа быць? На ўсякі выпадак удакладніў ён. Ты здзекуешся? Яшчэ ў галаву прыходзіць гандлявацца? Гэтым разам ужо злосна сказаў памочнік. Не, падумайце, проста цяпер у мяне ёсць толькі частка падзякі. Занадта гэта шмат для мяне. Калі толькі частка, то тады і пра частку ўчастка дамовімся. А пакуль, можа, яшчэ паспееш сабраць астатняе. Займі ў сваякоў, сяброў. Каб сабраць грошы на рэшту зямлі, меўся не такі вялікі тэрмін, але Малку, тым не менш, паспеў. Па парадзе памочніка суддзі ён звярнуўся да блізкіх,
Тым больш, што асноўную частку сумы за дапамогу ён заплаціў адразу. Ужо праз 4 дні Малку, цалкам падрыхтаваны і ў прыўзнятым настроі адправіўся да памочніка суддзі. Паколькі ў рэстарацыі за сваім столікам яго яшчэ не было, Малку адразу ж пайшоў у адзіную гасцініцу горада, дзе і спыніўся суддзя, каб як мага хутчэй урэгуляваць справу і нарэшце спакойна прыступіць у бліжэйшы час да ўзвядзення пабудоў. Добрай раніцы. Падкажыце, калі ласка, у якім нумары пражывае памагаты суддзі? Спытаў Малку ў служачага за стойкай рэгістрацыі. Той падазроным позіркам акінуў Малку і збіраўся ўжо нешта адказаць, як яго апярэдзіў сівы мужчына, які папіваў каву і чытаў газету там жа ў фае. Ніякага памочніка яшчэ няма. Ды як гэта няма? Дакладна ведаю, што ёсць. Не, паверце ўжо мне. А вам адкуль ведаць? Тым больш, што я з ім ужо меў зносіны. Адтуль, што я і ёсць суддзя. Прыехаў толькі сёння, нават яшчэ не засяліўся, чакаю свой пакой. Так што, у любым выпадку, вы б нават не паспелі пазнаёміцца, калі б такі памагаты і быў. А чаго вы хацелі? Можаце размаўляць са мной? Без суда. Мастацкі падкаст па тэксце Кірыла Стаселькі. Агучылі Сергей Чуб і Олег Гарбус. Падпісвайцеся на падкаст на ўсіх буйных пляцоўках, каб не прапусціць новыя выпускі.